У ПАРЭ закликали Турэччыну прояснить околичности зникнения Анатоля Котова. Генеральный докладчик организации у пытаннях кіравання і этыкі ў спорце Могенс Йенсенс выказаў заклапочанасць сітуацыі і заклікаў турэцкія ўлады прыняць захады дзеля пошуку сябра беларускага фонду спартовай салідарнасці. След былога дыпламата і працаўніка адміністрацыі прэзідэнта Анатоля Котова знік у Турэччыне. У Стамбул ён прыляцеў з Варшавы 21 жніўня. Паводле інфармацыйнага агенцтва ІХА Турэччыну беларус пакінуў у той жа дзень праз марскі памежны пераход Трабзон у Чорным моры. Як пазней стала вядома Deutsche Welle з крыніцаў у турэцкай паліцыі, Котаў з нейкімі спадарожнікамі адплыў на прыватнай яхце ў Сочы. Сябра координацыйнай рады Вольга Карпушонак заявила, что подала заяву на Паўла Латушку у Генеральную прокуратуру Іспаніі. У заяве вядзецца пра нібыта заляцанні і пагрозы з боку кіраўніка НАУ. Палітык назваў гэта прававым абсурдам і паабяцаў са свайго боку таксама прыняць прававыя захады. Паводле Вольгі Карпушонак, пасля падачы заявы яна пакінула Іспанію. Імаверна, жанчына вылецела ў Бразілію. Журналісты нашай Нівы на відэа Вольгі распазналі пляж Капа-Кабана ў Рыа-дэ-Жанейра. Павел Латушка азначыў, што ў іспанскай паліцыі заяву Карпушонак, хутчэй за ўсё, не будуць разглядаць, бо яна напісаная не па-іспанску. Сама Вольга не мае ні іспанскага грамадзянства, ні віду на жыхарства ў гэтай краіне. І ўвогуле з'ехала адтуль. 30 жніўня сябра координацыйнай рады Вольга Карпушонак на сваёй старонцы ў Фейсбуку абвінаваціла Паўла Латушку ў гарасменце. Ніякіх доказаў жанчына не прапанавала. Паводле Латушкі ў справе відавочны след спецслужбаў, маўляў, іхная мэта – стварыць псіхалагічны ціск. Апошнімі днямі да Латушкі пачало прыходзіць усё больш пагрозаў знішчэння і ліквідацыі з боку ананімаў. Прамысловыя прадпрыемствы Беларусі ў сярэднім прадаюць 1/6 сваёй прадукцыі. Рэшта назапашваецца на складах. Такога не было нават падчас пандэміі ковіду. І тое сведчыць пра ўразлівасць эканомікі. Як спраўляюцца прадпрыемствы, якія не атрымліваюць грошай ад продажаў, высвятляла Юлія Цальпук. Нарасціць аб'ём вытворчасці і продажаў пральных машынаў і лядоўняў. Такі быў план гендырэктара заводу «Атлант» Дмітрыя Харитончыка на пачатку года. Сёння ж тэлеграм-канал «Рэальная Беларусь» апублікаваў ліст «Атланту» да міністра прамысловасці, які ускосна кажа пра скарачэнне аб'ёмаў вытворчасці або збыту. У нашай кампаніі склаўся прафіцыт персаналу, які, згодна з прагнозам, захаваецца да канца 2025 года. Просім спрыяць пошуку зацікаўленых арганізацыяў для часовага пераводу персаналу ЗАД «Атлант» на перыяд з верасня да снежня 2025 года у колькасці 500 чалавек. Гэта каля 7% працаўнікоў. Летась Лукашенко наракаў, што попыт на прадукцыю «Атланта» зніжаюць азіяцкія канкурэнты. Я ведь понимаю, что там проблемы есть, и люди недовольны некоторые. І тут жа дазволіў кітайцам запусціць у Барановічах вытворчасць лядоўняў «Майдыя». У выніку склады растуць, продажы падаюць. Мы теряем наш основной рынок сбыта – это Россия, на котором место для белорусских товаров становится меньше. Но при этом в начале года почему-то власти думали, что все как-нибудь само собой образуется, да, и поэтому заводы производили столько, в конце прошлого года, в начале этого года, заводы производили столько, сколько, в общем, как всегда. И вот оказалось, что и к весне их заводы оказались перегруженными складами буквально. У першым паўгоддзі запасы гатовай прадукцыі на айчынных прадпрыемствах склалі 8 мільярдаў 750 мільёнаў рублёў. Гэта 83,5% ад сярэднямесячнага аб'ёму вытворчасці. Значыць, што прадаваўся кожны 6-ы прадукт, а 5 заставаліся на заплеччы. Найбольшыя запасы ў дрэваапрацоўчай і хімічнай прамысловасці, вытворчасці адзення, металургіі і машынабудавання. Яны перавышаюць 100% ад сярэднямесячнай вытворчасці. Андрей Махоўскі распавёў, які ланцуг праблемаў стаіць за гэтымі лічбамі. Сначала идет о том, что вот вы свои оборотные средства заморозили, вот вы построили там какое-то количество тракторов, вы потратили на это там трудовые ресурсы, вы потратили на это деньги. Чаще всего
ну, не чаще всего, очень часто это заемные деньги, потому что белорусские предприятия многие на оборотку, именно на оборотные, вот эти оборотные средства, они берут кредиты в банках. То есть вы еще и кредит банковский заморозили. Статыстыка пацвярджае гэты факт. У першым паўгоддзі даўгі прадпрыемстваў выраслі на 60%. Пры гэтым нікуды не падзеліся выдаткі на сыравіну, вытворчасць, заробкі, энергію, абслугоўванне, абсталявання. Паколькі санкцыі застаюцца ў сіле, а пошук новых рынкаў збыту ідзе марудна, частка прадпрыемстваў будзе вымушаная скарачаць вытворчасць і, магчыма, таксама як Атлант, пазычаць сваіх працаўнікоў і іншым арганізацыям на перыяд цяжкасцяў. Юлія Цельпук, Белсат. Золатавалютныя рэзервы Беларусі дасягнулі чарговага рэкорду. Як паведамляе Нацбанк, толькі за жнівень яны выраслі амаль на 500 мільёнаў долараў, а з пачатку года амаль на 3,5 мільярды. Цяпер міжнародныя золатавалютныя рэзервы нашай краіны складаюць амаль 12,5 мільярдаў долараў. На рост ЗВР перадусім паўплывала рэкорднае павышэнне цэнаў на золата. Цяпер яно каштуе больш за 3,5 тысячы долараў за унцыю. Пры гэтым рост ЗВР назіраецца нягледзячы на тое, што Беларусь зарабляе ўсё менш валюты. Па выніках першых 7 месяцаў гэтага года адмоўная сальда вонкавага гандлю склала больш за 3,5 мільярды долараў. То бок мы купілі настолькі больш замежных тавараў і паслуг, чым прадалі за мяжу. Электрычны транспарт, электраацяпленне і мадэрнізацыя сетак. Гэткія выгады ад працы Астравецкай АЭС называе Міністэрства энергетыкі. Пры гэтым электрычнасць сёлета даражэла двойчы. Калі будавалі АЭС, у астраўцы беларусам абяцалі танную энергію. Лукашенка ж чарговы раз заяўляе пра намер збудаваць у нашай краіне другую станцыю. Але ці сапраўды гэта неабходна? Валера Руселік. 40% ад усёй вырабленай у Беларусі электраэнергіі. Паводле Міністэрства энергетыкі на сёння Астравецкая атамная станцыя выйшла на запланаваныя аб'ёмы вытворчасці, што дазволіла краіне цалкам забяспечваць сябе уласнай энергіяй і адмовіцца ад імпарту. 2 сентября 2025 года в 17:35 в белорусской атомной электростанции было выработано 50 миллиардов киловатт-часов электрической энергии. Это громадная цифра, это объем электроэнергии превышает объем потребления Республики Беларусь в целом по году. И этот объем электроэнергии позволил сэкономить более чем 13,5 миллиардов метров кубических природного газа для выработки электрической энергии. Пры гэтым чыноўнік чамусьці сціпла прамаўчаў пра тое, што насамрэч за амаль 5 гадоў ад запуску станцыя магла б вырабіць электраэнергіі нашмат больш, калі б працавала ўвесь час. Абодва блокі АЭС перыядычна адключаюць з-за шматлікіх паломак. Часам прастоі цягнуцца месяцамі. Эколагі і суседняя Літва перыядычна б'юць трывогу, абвінавачваючы ўлады Беларусі ў замоўчванні інцыдэнтаў. Тут две причины, почему эта станция находится в простое. Первая причина – это просто действительно недоработаны технологии, то есть создаются условия, значит, аварийности, и для того, чтобы не рисковать, вынуждены останавливать эту станцию. И вторая причина – это просто энергетической системе Белоруссии такие объемы дополнительной электрической энергии не нужны. Пры гэтым насуперак абяцанням, што разам са станцыяй беларусы атрымаюць і таннейшую электраэнергію, плаціць за яе даводзіцца ўсё больш і больш. Толькі сёлета, 1 студзеня, тарыфы на электраэнергію падскочылі адразу амаль на 12%, а 1 чэрвеня зноўку папаўзлі ўгару. Надо как-то покрыть затраты на ее строительство, да, то есть вот эти 10 миллиардов же, они заложены в тариф, да, то есть и иначе просто она никак не окупится, невозможно отдать кредиты, поэтому и цена и растет, и она будет расти до того момента, пока полностью не будут покрыты все затраты на ее строительство. Это долгий период, потому что станция
ну, мы видим, очень дорогая. Тым часам, яшчэ не ўвёўшы ў эксплуатацыю астравецкую АЭС, улады загаварылі пра намер збудаваць яшчэ одну станцыю. Напярэдадні ў Кітаі Лукашенко зноўку згадаў гэтыя планы. У нас излишки электроэнергии. Мы планируем построить вторую атомную станцию, и мы ее обязательно построим. Валер Руселик, Белсат.